Калі казаць аб узаемаадносінах Гомельскай вобласці з расійскімі рэгіёнамі, можна агучыць такую інфармацыю. 70 пагадненняў аб супрацоўніцтве і пабрацімскіх сувязях, пра мае кантакты і праекты абсалютна ва ўсіх сферах. Зараз, напрыклад, у Лечыцкім раёне рэалізуецца праект з удзелам расійскага капіталу па будаўніцтве шчэбнявага заводу. Аб'ём інвестыцый – 6 мільёнаў долараў. За мінулы год гандлёвы абарот Гомельскай вобласці з расійскімі рэгіёнамі склаў 3 мільярды 700 мільёнаў долараў. Сярод асноўных айчынных пастаўшчыкоў – Гомель-Шпалеры, Мазырсоль, Рэчыцкі мітызны, БМЗ, Спартак. Тры гады запар стабільна павялічваюцца пастаўкі ў Расію мяса-малочнай прадукцыі. У тым жа Бранску, напрыклад, набыць адпаведныя беларускія вырабы зусім не складана, прычым асартымент вельмі шырокі. На палескім вытворчым участку акцыянернага таварыства «Мелкавіта» некалькі гадоў таму правялі маштабную мадэрнізацыю, у выніку якой тут заявілася абсталяванне па перапрацоўцы сыроваткі. Атрыманая прадукцыя ў Расіі карыстаецца асабліва высокім попытам. Сыворотка з высокай степені деміналізацыі з D90, она используецца як замена жінського молока при производстве детского питания, спортивного питания. Пачатак гэтага года на Гомельшчыне адзначаны візітамі дзелавых колаў у Бранскі Варонеж, вынікам якіх сталі новыя ўзаемавыгадныя праекты ў сельскай гаспадарцы і машынабудаванні. У сакавіку прадстаўнікі Арынбургскай вобласці абмяркоўвалі ў Гомелі перспектывы будаўніцтва сумеснага народнага камбайна. Дарэчы, дэлегацыя Бранскай вобласці прымае ўдзел ва ўрачыстасцях, якія праходзяць у Гомелі. Гэта не толькі ганаровыя госці, але і даўнія партнёры. Менавіта ў гэтым расійскім горадзе ў 2005 было створана адно з першых сумесных прадпрыемстваў «Бранск-Сельмаш». Потым адпаведны вопыт аказаўся запатрабаваным і ў іншых рэгіёнах. Мы рассматривали вопросы создания совместных производств в дорожно-строительных отраслях. Мы обсуждали тему выработки минеральных удобрений совместно. Молочно-товарное производство существенным образом подкорректировано в рамках наших взаимных направлений. У планах гамельчан на гэты год подписание пагаднення з Уладзімірскай вобласці, а таксама візіты ў Маскву, Калінінград, Бранскі, Курскі і Кіраўскі рэгіёны. Апрача таго, расійскіх партнёраў чакаюць на Гомельскім эканамічным форуме, а расійскія мастацкія калектывы стануць удзельнікамі харэграфічнага фестывалю «Сожскі карагод». Алексей Сінцюроў, Валерій Гапанько, Сергій Лукашук, Тэлерадыёкампанія Гомель.